Cichaj noczu z oczej moich, Jezus сльози мне вытер. Не хвалюйся, сказав ён мне, я заўсёды з тобой. Кинул позирк на грешный свет, что загубленный тем рай, полный смутку казал так мне, исполни просьбу мою. Людям всем расскажи, что я назавжди полюбив їх, хай шукають моїх дорог, бо завсёди чекаю. В страшних муках життя отдав за людей на Голгофе, каб себе вечно жить могли, ты принял келих свой. Не забуду хвилины той, як спаткав мяне Єзус. Я не бачив, я быў сляпы, вочы мне ты открыл. Исполни просьбу мою, людям всем расскажи, что я назавжди полюбил их, хай шукають моих дорог, бо завсёди чекаю. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. С духом твоим. Сасмагле ідіце да водаў, кажа Пан, і ви, якія не маєте грошей, приходьте і з радістю пійте. Гэтымі словамі антифоны на выход распачынаем святую імшу, падчас якой малюся за памерлых, просячы добрага Бога аб міласэрнасці для памерлага Віктара Стасюлевіч у 5-ю гадавіну ад яго смерці, для ўсіх памерлых сям'і Стасюлевіч, таксама для памерлай Бароўскай Марыі у 26-ю гадавіну ад яе смерці. Каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу на свяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, нехай покаяние и молитва подрыхтують наши сердце, каб мы годно могли принять пасхальную таямницу и обвестить свету новину об збавлении. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Езехіеля. У тие дні
Анёл вярнуў мяне да ўваходу ў святыню. І вось выплывае вада з-пад парога святыні на ўсход, бо тая святыня звернута на ўсход. А вада выцякала з-пад правага боку святыні на поўдзень ад алтара. І вывеў мяне ён праз паўночную браму і правёў мяне вонкавым шляхам да знешняй брамы, шляхам, скіраваным на ўсход. І вось вада бруіцца з правага боку. Калі той чалавек выйшаў на ўсход, то ў руцэ трымаў шнур. Ён адмерыў 1000 локцяў і правёў мяне праз ваду. Вада была па шчыкалаткі. І адмерыў яшчэ 1000 і правёў мяне праз ваду. Вада была па калені. І адмерыў яшчэ 1000 і правёў мяне. Вада была па сцёгны. І адмерыў яшчэ 1000. І быў паток, якога я не мог перайсці, бо вада паднялася так, што трэба было плысці, паток, якога нельга было перайсці. І сказаў мне: «Ці бачыў ты, сыне чалавечы?» І павёў мяне назад да берага гэтага патоку. Калі я вярнуўся, на беразе патоку было вельмі шмат дрэваў з гэтага і з таго боку. І сказаў мне: «Гэтая вада выходзіць на ўсходні абшар, сыходзіць у стэп і ўпадае ў мора, і патрапіўшы ў мора, аздаравіцца вада. І кожная жывая істота, якая кішыць там, куды ў водзе паток будзе жыць. І рыбы будзе вельмі шмат, бо куды ў водзе гэтая вада, ўсё здаравіцца. І там, куды ў водзе гэты паток, будзе жывым усё, а над патокам, на беразе яго з гэтага і з таго боку будзе расці усялякае дрэва, што дае ежу, і лісце не будзе ападаць з яго, і плады яго не скончацца. І кожны месяц будзе прыносіць новы плён, бо вада для яго выходзіць са святыні, і будзе плод яго для ежы, а лісце для лекаў». Гэта Слова Божае. Пан Бог могутяў, наша цвярдыня. Пан Бог могутяў, наша цвярдыня. Бог наша пристанішча і сіла, надійная дапамога ў нядолі. Таму не будем бояться, калі б нават затряслася зямля, і горы упалі ў сярэдзіну мора. Пан Бог могутяў, наша цвярдыня. Потоки рачныя весяляць горад Божий, святыя шатры найвышэйшага. Бог пасярод яго, і ён не пахіснецца. Бог дапаможа яму, калі прыйдзе світанак. Пан Бог могутяў, наша цвярдыня. Пан могутяў з намі, цвярдыня наша, Бог Якуба. Прыйдзіце і пабачце справы Пана, якія ўчыніў ён на зямлі. Пан Бог могутяў, наша цвярдыня. Хвала Табе, Слово Божае. Хвала Табе, Слово Божае. Чистое серце стварыў во мне, Божа. Верни мне радость избавления Твоего. Хвала
Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia pawодле Jana. Хвала Тобі, Пані. Було юдейське свято, і Єсус прийшов у Єрусалим. А в Єрусалимі, каля овечої брами, есть купальня, яка по-габрейську називається Бетезда, і яка має 5 бабінців. У їх лежало мноство хворих, сляпих, кульгавих, паралізованих. Быў там один чалавек, які хварэў 38 гадоў. Калі Єсус убачыў, што ён ляжыць, і даведаўся, што ён хварэе ўжо доўгі час, кажа яму: «Ці хочаш быць аздароўленым?» Хворы адказаў яму: «Пане, я не маю чалавека, які апусціў бы мяне ў купальню. Калі ўзрушыцца вада, пакуль я іду, іншы ўжо сыходзіць перада мною». Єсус кажа яму: «Устань, возьми ложа сваё і хадзі». І адразу выздаравеў той чалавек, узяў ложа сваё і пачаў хадзіць. А ў гэты дзень быў шабат, таму юдэі сказалі аздароўленаму: «Сёння шабат, нельга табе насіць тваё ложа». Ён адказаў ім: «Той, хто аздаравіў мяне, сказаў мне: возьми ложа сваё і хадзі». І яго спыталіся: «Хто той чалавек, які сказаў табе: возьми і хадзі?» Але аздароўлены не ведаў, хто гэта быў, бо Єсус знік у натоўпе, які быў у гэтым месцы. Потым Єсус знайшоў яго ў святыні і сказаў яму: «Вось ты выздаравеў, не грашы больш, каб не здарылася з табою чаго горшага». Чалавек гэты пайшоў, расказаў юдэям, што гэта Єсус аздаравіў яго. Таму юдэі пераследавалі Єсуса, бо ён зрабіў гэта ў шабат. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Браты і сёстры, сёння у Євангеліі чуем пра чалавека, які хварэў, праляжаў на адным месцы 38 гадоў. Ляжаў пры купелі, чакаючы цуду, аздараўлення. Як чулі, навокал кіпела гэтае жыццё, людзі штурхаліся, каб першымі ўвайсці ў гэтую купель, у гэтую ваду. А гэты хворы чалавек заставаўся адзін. І да яго падыходзіць Хрыстус. Вялікі пост – час, калі мы спыняемся. Калі мы спыняем усю нашу мітусню, усе нашы справы і пытаем сябе, дзе я знаходжуся ў сваім жыцці. Ці не ляжу я, падобна гэтаму хвораму, пэўным такім чаканнем, што нехта іншы зробіць маё жыццё лепшым, зменіць яго. Гэты хворы чалавек чакаў 38 гадоў, шмат часу. Ён ужо, напэўна, звыкся са сваёй хваробай, з гэтым чаканнем, гэтым ляжаннем. І ён нават не адказвае на пытанне Єсуса, ці хочаш быць аздароўленым, проста так ці не. Пачынае нібы апраўдвацца. Кажа: няма чалавека, які дапамог бы мне, бо іншыя ўваходзяць раней за мяне. Браты і сёстры, час Вялікага посту, час, каб убачыць у сабе гэтую пастку. Часам мы прывыкаем да сваіх грахоў, сваіх слабасцяў, да пэўнай такой ляноты, можа, крыўдаў якісьці. І нам здаецца, што мы і рады былі б штосьці змяніць, нам хацелася б штосьці змяніць, але знаходзім пэўныя адгаворкі. Няма чалавека, няма умоў, не той час, не тыя людзі вакол нас і гэтак далей. Хрыстус не робіць ніякіх складаных рытуалаў. Ён кажа гэтаму хвораму: «Устань, возьми сваё ложа і хадзі». Пост патрабуе ад нас паслухмянасці Божаму Слову. Мы часта просім: «Пане, вылечы мяне, дапамажы, уратуй у той ці іншай сітуацыі». А Бог кажа проста: «Устань сам, зрабі першы крок. Пакінь тое, на чым ты ляжыш, дзе ты цяпер знаходзішся, сваю гэтую грэшную звычку, можа, сваю абыякавасць, гэтую ляноту, часам нават свой спакой, які цябе насамрэч няволіць». Хворы паслухаўся, ён не спрачаўся з тым, што
38 гадоў праляжаў, што страціў усякую надзею, але ён паслухаўся, устаў. І вера пачынаецца там, дзе мы робім тое, што здаецца увогуле немагчымым. Далей у тэксце узнікае пэўны канфлікт. Была гэта субота, дзень спачынку. Юдэі кажуць ацалеламу: нельга насіць ложа сваё. А ён адказвае: хто мяне ацаліў, той сказаў: вазьмі сваё ложа і хадзі. І Христос для яго становіцца нават вышэйшым і важнейшым за правілы, за гэтыя прадпісанні, якія павінны былі выконваць у суботні дзень. Але што яшчэ важна, Езус знаходзіць потым гэтага чалавека ў святыні, кажа: ты выздаравіў, не грашы больш, каб не здарылася з табою чаго горшага. І гэта ключавы момант, бо цялеснае ацаленне – гэта вобраз ацалення духоўнага. Горш за хваробу цела – няволя граху. І вялікі пост дадзены нам, каб мы, сустрэўшы Хрыста, пачулі гэтыя словы: не грашы больш, не вяртайся да старога жыцця. Браты і сёстры, ці чуем мы сёння гэтае пытанне ад Хрыста: ці хочаш быць здаровым? Ці хочаш ты сапраўды перамяніцца гэтым вялікім постам? Ці проста ляжыш пры купелі, чакаючы, што ўсё само зменіцца? Ён прыходзіць да нас у сваім слове, у святых сакраментах. Ён дае нам сілу ўстаць. І ён чакае таксама ад нас гэтага першага кроку. Устань і ідзі за мной. Амен. Пан Бог ёсць крыніцай усялякага жыцця, таму з даверам прадставім Яму нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён станавіўся ўсё больш яскравым святлом веры для чалавецтва, Цябе просім. Молімся за ўсіх людзей, каб натуральная патрэба веры прывяла іх да Хрыста, Цябе просім. Молімся за медработнікаў, каб у лячэнні хворых яны адчувалі сваё супрацоўніцтва з Богам, Цябе просім. Молімся аб міры і супакой ва ўсім свеце, Цябе просім. Молімся аб жыццё вечна ў валадарстве нябесным для нашых блізкіх памерлых, для памерлага Віктара Стасюлевіч у 5-ю гадавіну ад яго смерці, для ўсіх памерлых сям'і Стасюлевіч, для памерлай Бароўскай Марыі у 26-ю гадавіну ад яе смерці, каб у нябеснай айчыне яны радаваліся удзелу у Божай хвале. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы былі заўсёды гатовыя прыйсці на дапамогу патрабуючым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, прымі просьбы, якія мы з даверам да Цябе ўзносім. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Крыжу Христовы будь же привітаны, і навеки усе будь ушанаваны. Дзе ўлада свету Христос Бог, смерть і шатана перамог. Дзе ўлада свету Христос Бог, смерть і шатана перамог. Крыжу Христовы будь же привітаны, і навеки все будь ушанаваны. Божая моц Тебе плыве, і перамогу нам дае. Божая моц Тебе плыве, і перамогу нам дае. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому.
Боже наш Створитель, приносим Тебе дары, якія Ты даў нам. Як сведчанне Твоёй дапамогі, просім Цябе, перамяні іх Твоёй творчай моцаю, каб сталі яны для нас крыніцай несмяротнасці, праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вамі, I z duchem Twoim ухору серце, wznosimy ich do Pana. падзякуем Пану Богу нашаму. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймоўвалі нашую пыху і, адкрываючы наше сэрца на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе у адзін голас, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Wspominaючи смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче, усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое. Приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши,
як і ми відпускаємо винуватим нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху, і заховані від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наші, але на віру Костьола Твоєго, і будь ласкаво згодно з Твоєю волею, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа моя. Єзу, у серці Ти моїм, радость збавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать и душу чистой заховать. Волю Твою завжди примать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. О Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. О Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими.
Помолимся. Просим Тебя, ласкавый Отче, очисти наши души, обнови их небесным сакраментом, и ученик об тело наше так само отримала, у им допомогу і було уславлено разом з Христом Переможцем, який живе і володарить на веки вечные. Амен. Дякую всім за супольну молитву. З вірою прийміть Божє благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокої Христа. Дякуем Пану Богу, бо так полюбил свет Бог, что дал Сына одинородного, каб кожний, хто вірить у Його, не згинув, але мів життя у веках. Життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає, життя, каб мів вічнає. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося между нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Амен. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа, теперь